Добрий вечір! Сьогодні я запрошую усіх на саму смачну гарбату. Салют, дівчинки, хлопчики, привітання я! Ой! Топа! Що ти наробив? Ах, це ти виновата! Поставила тут усе, я ну і падаю, а я не хочу. Не хотів я! Тепер у нас не буде одного пригожого кубочка. Ой, почекай, я поспробую його склеїть. Ой, а може лепш не треба, я ще хуже і буде. Ну, тоді давай гэтыя кавалкі адсіль прыберу, і ніхто, акрамя нас, пра гэта не дазнаецца. О, Топа, лічыш, наша фічка не ведае, колькі і якіх кубачкаў ёсць у калыханцы? І праўда, цудоўна яна пра гэта ведае. Напэўна, лепш будзе, калі мы ва ўсім прызнаемся. Фічка на нас сварыцца пачне, і нам будзе не вельмі прыемна. А кубочок разбивать было приемно? Ну, добре, добре. Давай наберемся смелости и все-все расскажем нашей феечце. Ой, ты расскажешь. Я расскажу, что ты поставила кубочки на край стола, что один из них упал и разбился. Привитание, мои маленькие сябры. Привитание, феечка. Ой, кубочок разбился. Шкода, ён быў даволі прыгожы. Але кажуць, што гэта на шчасце. А вы чаму такія сумныя? Фічка, а вы не будзеце на нас сварыцца? А мы тут прыдумалі, якімі словамі прабачэння папрасіць. Прабачэнне гэта добра, але навошта мне на вас сварыцца? Зараз усё прыбяром, будзем гарбату піць. Я яшчэ кубачак прынясу. Фічка, вы вельмі добрая і ласкавая. А якая я павінна быць? Больш строгая. Я нават не ўмею. Я не ведаю, як быць строгай. А хочаце, мы і дапаможам вам змяніцца. Гэта я. Мы дапаможам вам зрабіцца больш строгай. І нават злой. Ой. Фічка, мы з Топам вельмі адказна возьмемся за справу. І праз некаторы час вас ніхто не пазнае. Чароўная фея зноў ператварыцца ў злючку-калючку? Ой. Мне не падабаецца. Мне больш падабаецца ўсіх ахоўваць, а не пужаць. А вы паспрабуйце інакш сябе паводзіць. Можа, так само спадабаецца. Фечка, здаецца, уся справа ў вашай сукенцы. А што з ёй не так? Яна занадта прыгожая. І вы ў ёй быццам прынцэса. Дзякуй. Феі павінны быць у вельмі прыгожых сукенках. Трэба вам зусім іншы нарад падрыхтаваць. Правільна. Так, нічога ружовага і матыльковага. Ну, як я вам? Цудова! Толькі вы забыліся на строгі і нават страшны голас. Феечка, гаварыце вось так. Ну, як я вам? Ой, мне нават на некі момант страшна стала. Цяпер, феечка, вам трэба раззлавацца. А навошта мне злавацца? Для справы! Вось уявіце, што мы разбілі ўвесь посуд у нашым пакоі. Ну, вы ж не знарок? Так, ён сам разбіўся. Чаго тады на вас злавацца? Посуд б'ецца на шчасце. Ой, ну, феечка, а вы уявіце, што мы без дазволу ўзялі вашу чароўную палачку і зламалі яе. Ой, Топачка, гэта ты класна прыдумаў. Тое, што трэба. Што? Узялі без дазволу? Вы ж можаце самі зачаравацца, мае ж маленькія, ратуйцеся. Ой, феечка. Ну так не пойдзе. Вы не нас ратуйце, а злойцеся на нас. Ну вось уявіце, што вы самая злосная фея, якая не дорыць, а адбірае сны ў дзяцей. Што? Гэтага нельга дапусціць. Ні адна фея не можа адбіраць сны ў дзяцей. Я буду з ёй змагацца. Феечка, ды вы змяніліся, сталі такой рашучай. Калі справа тычыцца дзіцячых сноў, я буду вельмі рашучы, таму што мой абавязак – дарыць цікавыя сны, а непрыемнасці ад дзетак адганяць. Ой, феечка, вы такая класная! Самая лепшая фея ў свеце! І так прыемна, што вы ніколі не слухаеце!
сварыцеся? На самой справе я сварюся на деток только у одним выпадку. Это я еще у яким? Коли детки не кладутся своечасово спать. Мы спать своечасово будем. Только давайте спочатку мультик поглядим. Это обовязково. Давайте глядеть. Ну а зараз, мои маленькие, як и домовлялися, бяжите чистить зубки, мыть тварики и глядеть зорные сны. Доброй ночи усім! До сустрячі, сябры! Довгий день, теплий день, отплыває за облоки. Синий тень, сонный тень, отползає в кута лёгкий. Сбегли зайки все в ряды, смокли птушек на носы. И буслы в гнездо сховали, спали долгие носы. Баю-бай, баю-бай, шаняты закрывай, баю-бай.